Вынікі социально-экономичного развития Гомеля за минулые планы на гэты год меркавалі сегодня на пасяджэнні гарвыканкама. Сямі основных мэтавых показчиков летась выкананы 6. Сярод их экспорт товаров и послуг, прамыя замежные инвестиции, показчик по энергосбережению, так само працаўладкаванне грамадзян за кошт стварэння новых прадпрыемстваў и вытворчасцяў. Дарэчы, апошні был перавыкананы усяго за 3 першыя кварталы. За гэты термин створана амаль 2800 новых працоўных месцаў. У выніку ўзровень беспрацоўя на пачатак 2017 года склаў 1%, пры тым, што прагнозная лічба была ў 2 разы большая. Годны паказчык і па развіцці прыватнай ініцыятывы. Летась у Гомелі з'явілася 407 новых прадпрыемстваў. Яны ствараліся практычна ва ўсіх сферах, але часцей за ўсё ў галіне IT і транспартных перавозак. Гэта адзін з лепшых паказчыкаў сярод абласных цэнтраў, але ёсць рэзервы і для далейшага росту. Вялікія надзеі складаюць на створаны ў мінулым годзе інкубатар малога прадпрымальніцтва. Яшчэ адзін з паказчыкаў – намінальная налічная сярэднямесячная заработная плата. Яна склала крыху больш як 689 рублёў. Работа над павышэннем памера заработнай платы будзе адным з галоўных прыярытэтаў у гэтым годзе. Перед городом стоят еще задачи, решение которых необходимо и в текущем году. Это, прежде всего, сокращение издержек производства, рост экспорта. И, конечно, задачи, которые поставлены перед нами руководством страны, рост благосостояния населения. И именно эти задачи мы будем ставить в качестве приоритетных на 2017 год.